Субота, 21 гадзіна. Вітаю спадарства у аб'ектыве. Бліжэйшыя хвіліны пра важныя падзеі дня і ў скароце пра галоўнае. Штрафы, інфаркт і кайданкі. Усё таму, што не было флікера. Ну, я, може, грубо, но сказала, ты не участковый звер. Стратегія Путіна полягає на тим, каб падзяліць нас і наших союзників. Мадлен Олбрайт заклікае США вярнуцца да глобальнай палітыкі. У Берасці сартавалі габрэйскія надмагіллі. Те евреи, которые здесь, которые лежали на этом кладбище, они строили этот город. И сегодня весь центр застроен представителями тех, кто здесь умер. Віктор Кныш вяртаўся дадому на падпітку. За 5 хвілінаў да 6 каля дому на ніве спыніўся участковы Іван Дода. Пачаў пытаць, дзе флікер. Я говорю, а что мне тут до дома 20 метров осталось? А, говорит, ты еще и выпивший. Я говорю, ну выпил немножко, что, говорю, нельзя. Говорит, садись бегом в машину. Ну, я говорю, не, я домой пойду. Тады участковы выскачыў з машыны, гэты момант бачыў Валерый Хаміцкі. Валит Кныша в грязь, прямо валит, ногой, значит, наступил ему ногой на спину и наручники надел сзади. Потом его приподнял и так почти понес его в багажник. Участковы замкнуў Кныша ў багажніку і павёз у шпіталь у Воронова, што за 30 кіламетраў ад Радуні. У аўтамабілі болей нікога не было. За некалькі месяцаў да здарэння Віктор Кныш перанёс інфаркт. На мужчыну склалі пратакол за адсутнасць святлоадбівальнага элемента. Пазней маці Віктора звярнулася да участковага. Разве так можно? Ну, я, може, грубо, но сказала, ты не участковый звер. Это может зверь только встретить человека и напасть, и погрызть, и побить его. О. И говорю, я напишу жалобу. Участковы адказаў пратаколам аб непадпарадкаванні. Міліцыянт заявіў, што затрыманы штурхаўся, хапаўся за форменное абмундзіраванне. Суд участковаму поверыў. 2 недели после суда того прошло. Попал в больницу. Почти 3 дня кровотечения с носа получилось. Теперь ноги отнимались. Опять пишут инфаркт головного мозга. 2 раз. Мужчына палічыў, што суд разгледзеў справу няпоўна і неаб'ектыўна. Не прыняў да ўвагі паказанні сведкі. Скаргі абласны суд не задаволіў. Тады Віктор звярнуўся ў пракуратуру Воронаўскага району. Свои договорятся между собой. Никто ничего не проверялся. Я так понял, что только со слов участкового. Праваабаронцы кажуць, што перавоз чалавека ў багажніку – гэта наўмыснае перавышэнне паўнамоцтва службовай асобы, спалучанае з гвалтам, што прадугледжвае пакаранне пазбаўленнем волі да 10 гадоў. Пракуратура Воронаўскага району адказала, што ў шпіталі на відэакамерах не быў зафіксаваны момант выхаду з аўтамабіля. Таксама напісалі, што Хаміцкі Валерый не з'яўляецца сведкам, хаця з ім нават ніхто не размаўляў. І на падставе гэтага прыйшлі да высновы, што няма факту пацверджання перавозкі Кныша ў багажніку аўтамабіля. Гучыць як няпоўная і павярхоўная выснова, кажа юрыст. Ну, в принципе, по моему мнению, получая такую жалобу, прокурор вообще должен передавать данное заявление в Следственный комитет для проведения проверки. Віктор Кныш збіраецца скардзіцца ў вышэйшай інстанцыі. У сваю чаргу участковы Іван Дода з намі размаўляць не пажадаў. Маўляў, звяртайцеся да кіраўніцтва, якое традыцыйна раіць пісаць пісьмовыя запыты. Мы працягнем сачыць за гэтай гісторыяй. Вольга Чайчыц, Андрусь Козел, Белсат. У папраўчай калоніі нумар 22, ці як яе яшчэ называюць у народзе воўчых норах, адбыўся суіцыд. Малады мужчына з першага атраду павесіўся. Адміністрацыя установы спрабавала схаваць гэты факт ад грамадскасці, аднак медыі атрымалі пацверджанне з крыніцаў у самой калоніі. У воўчых норах адбываюць пакаранне і ў тым ліку і асуджаныя паводле наркотычнага артыкулу 328. Единственное, что та информация, которая к нам поступила, говорит о том, что на осужденного длительное время оказывалось давление, и вот как результат выхода из этой ситуации осужденным был выбран суицид, что опять же говорит о том, что исправительный процесс как таковой в колонии не работает.
Паводле платформы мужчыну знайшлі павешаным у адным з тэхнічных памяшканняў. Прычынаю суіцыду маглі стаць нефармальныя адносіны паміж асуджанымі. Белсат ужо паведамляў, як летась у лістападзе некалькі атрадаў асуджаных заблакаваліся і патрабавалі сустрэчы з адміністрацыяй. Міліцыянты пацвердзілі інцыдэнт, але назвалі яго не бунтам, а парушэннем рэжыму. Яшчэ адзін напад на абаронцаў курапацкай варты. Ад рук кліента «Поедем, поедим» пацярпеў пенсіянер Барыс Дуброўскі, які зусім нядаўна перанёс інсульт. Вылетели з машины трое. Один з них рубашку порвал себе. Крик и кинулись биться. Паводле відавочцаў, учора каля 20-й гадзіны на тэрыторыю «Поедем, поедим» пад'ехала Міцубісі. Як толькі актывісты наблізіліся да яе, каб распавесці пра масавыя расстрэлы, на месцах якіх стаіць установа, з аўтамабіля выскачыў мужчына, паваліў на зямлю Дуброўскага, падраў яму ў твар і знішчыў бел-чырвона-белы сцяг. Актывісты напісалі адпаведную заяву ў міліцыю. Тым часам Венесуэла перажывае найбуйнейшую ў гісторыі блэкаут. Большая частка насельніцтва краіны ўжо другія сотні застаецца без электрычнасці. Улады традыцыйна вінавацяць амерыканцаў, а дакладней хакераў і апазіцыю. Адмянілі навучанне ў школах і ліцэях. Шмат хто ў пятніцу не выйшаў на працу. Агляд замежных падзеяў працягне Александр Папко. Вуліцы пагрузіліся ў змрок, не працуюць школы, метро і чыгунка, праблемы з электрычнасцю адчуваюць шпіталі. Ахопленая палітычным і эканамічным крызісам Венесуэла ўжо 2 сотняў застаецца без святла. Гэта інгалятар. Я павінна ўключыць яго, заліць у маску кроплі ды ўдыхаць іх. Але без электрычнасці я не магу гэтага рабіць. Электрычнасць па ўсёй краіне знікла ў чацвер увечары ў выніку аварыі на самай вялікай гідраэлектрастанцыі Венесуэлы. Улады называюць прычынай аварыі кібератаку і абвінавачваюць у ёй Злучаныя Штаты. Крытыкі ўладаў заяўляюць, што адключэнне электрычнасці – вынік нацыяналізацыі энергасістэмы і масавай карупцыі ў энергасектары. Злучаныя Штаты мусяць спыніць палітыку самаізаляцыі, якую праводзіць Дональд Трамп, і вярнуцца на міжнародную сцэну, дзе ўсё большую ролю намагаюцца граць аўтарытарныя дзяржавы. Пра гэта ў Варшаве заявіла былы дзяржсакратар США Мэдлін Олбрайт. Стратэгія Пуціна палягае на тым, каб падзяліць нас і нашых саюзнікаў. З гэтай мэтай ён ператварае інфармацыю ў зброю, умешваецца ў выбары і стараецца вярнуць Расію на міжнародную сцэну. Сапраўды, расійская эканоміка не працуе. Аднак на свеце шмат дзяржаваў, лідары якіх робяць стаўку на нацыяналізм, каб прымусіць грамадзянаў забыцца, працуе эканоміка ці не. Сярод аўтарытарных рэжымаў, якія пашыраюць сваю сферу ўплыву, былы дзяржсакратар пералічыла Кітай і Расею. Олбрайт кіравала амерыканскую дыпламатыяй у часы Біла Клінтана. Ейны візіт у Варшаву супаў з 20-годдзем далучэння Польшчы да НАТО, якое будзе адзначацца 12 сакавіка. Злучаныя Штаты будуць вельмі расчараваныя, калі інфармацыя пра ракетныя выпрабаванні Пхеньяну пацвердзіцца. Адносіны паміж старшынём Кімам і мною, па-мойму, вельмі добрыя. Я думаю, яны такія і застануцца. Я быў бы адмоўна здзіўлены, калі б ён зрабіў нешта дрэннае ў нашым разуменні. Два амерыканскія даследчыя цэнтры і паўднёвакарэйская выведка заявілі, што Паўночная Карэя будуе пускавыя сістэмы ды аднаўляе працу заводу, які вырабляе міжкантынентальныя ракеты. Сустрэча паміж Дональдом Трампам і Кім Чен Ынам, на якой Пхеньян пераконвалі адмовіцца ад ядравай зброі ўзамен за зняццё санкцыяў, адбылася ўсяго 10 дзён таму. Ад ракетаў вайсковых да ракетаў мірных воклічы радасці прагучалі ў цэнтры кіравання палётамі на мысе Канаверал. З міжнароднай касмічнай станцыі вярнуўся першы пабудаваны прыватнаю фірмаю касмічны карабель, здольны перавозіць пасажыраў. Створаны фірмаю мільярдэра Ілона Маска карабель Crew Dragon у чацвер паспяхова прыстыкаваўся да МКС, даставіўшы на манекен астранаўта. Жывыя касманаўты могуць паляцець на борце Crew Dragon ўжо праз некалькі месяцаў. Александр Папко, Белсат.
Аднавіць памяць пра тых, хто будаваў у Берасці. У горадзе над Бугам на заклікі дапамагчы спраўдзіць і папарадкаваць габрэйскія надмагіллі адгукнуліся, як звычайна, самыя перакананыя ў важнасці справы людзі. Сцяпан Святлоў працягне тэму. Цяжка, але цікава. На кліч у сацыяльных сетках з просьбаю дапамагчы пасартаваць мацэвы габрэйскія надмагіллі адгукнуліся неабыякавыя грамадзяне. Мы прыехалі ўсе ператусоўваем гэтыя мацэвы, каб было адразу бачна, што трэба добра вывозіць цэлыя штукі, красі смецце, таксама ад смецця ўсяго гэта мы прыбіраем, і каб можна было акусненька потым вывезці ўжо на машыне. Гутарка пра мацэвы з былых габрэйскіх могілак, знішчаных у час вайны. Апошнія 15 гадоў пліты перахоўваліся ў каземаце Берасцейскай крэпасці. Аднак цяпер там пастанавілі зрабіць музей. Габрэйская ж спадчына ані гораду, ані крэпасці аказалася непатрэбнаю. Те евреи, которые здесь, которые лежали на этом кладбище, они строили этот город. И сегодня весь центр застроен представителями тех, кто здесь умер, и тех, кто погиб в гетто. Поэтому еврейская община сделала более чем могла для города Бреста. У якасці развязання паўсталай праблемы габрэйская грамада прапаноўвае стварыць лапідарыі, экспазіцыю з надмагілляў. Аднак і тут даводзіцца сутыкацца з абыякавасцю грамадства, адсутнасцю фінансавання ды банальнага жадання ўладаў паспрыяць аднаўленню гісторыі. Разработан эскизный проект лапидария, который требует утверждения. Но вот с этим утверждением, в общем-то, мы уже где-то год с лишним никак не можем закончить этот вопрос. А таму і даводзіцца пакуль проста перакладаць пліты з месца на месца, нават не ведаючы дакладна пра іх далейшы лёс. Сцяпан Святлоў, Белсат. Спадарства, яшчэ больш палітычнай і сацыяльнай інфармацыі знойдзеце таксама на нашай старонцы belsat.eu.